Сябры, усім прывітанне. Скажыце, калі ласка, як мяне чуваць, як гук, як карцінка. Ці не занадта гучна, ці наадварот, ці не занадта ціха. Чакаю вашага адказу, а пакуль з вашага дазвола гарбаткі. Пакуль вы мне паведаміце. Усё добра, пишуць. Выдатненько. Ну тады не будем цянуць гуму і будем пачынаць. Фартук в масле. Вітаю, вітаю. Ангеліна, прывітос. Так. Ну, па-першае, дзякую усім, хто сабраўся сёння на гэты стрымчык. У нас сёння такі троху нерэгулярны, пазачасовы атрымаўся. Ну, я думаю, всім зразумела чаму, таму што падзеі такія зараз у краіне і столькі ўсяго адбываецца. Я адчуваю сярод сваіх падпісчыкаў вялікі запыт на інфармацыю, на досвед датычнай інфармацыйнай бяспекі. Вось. І я мушу гэты досвед задавальняць, да? Але перад гэтым, конечно, я вам раскажу яшчэ там колькі рэчаў якіх і падзялюся проста сваімі думкамі датычна таго, што адбываецца. Паколькі сёння няма такога жорсткага плану, як звычайна, да? Сёння не будзе звычайнай гэтай рубрыкі пра рэвалюцыйную гісторыю. Я вырашыў сёння ўжо яе апусціць. Зараз, секундачку. Так, мусіць лепей будзе. Нешта мне падаецца, што крыва, ці нармальна. Напішыце, як вам. Ладно. Пакуль так посижу. Вось. І таму вось што раскажу. Па-першае, апошнім часам, як у меня паболела падпісчыкаў, вельмі шмат людзей стала пісаць у прыват з нейкімі думкамі, дзеліцца спасылкамі, пытацца аб чымсьці, замаўляць там нейкую мою рэакцыю на нейкія відосы ці на нейкія тэксты. Па-першае, у меня прынцып такі, я адказваю усім. То бок, колькі б мне людзей не напісала, я адказваю усім. Ну, не адказваю толькі ў двух выпадках. Першае, калі там мне пішуць з абразамі, з наездамі, да, я то бок адразу кідаю блок. І па-другое, калі мне нехта кідае спасылку, любую, артыкул, не ведаю, там, відос, і ўсё. Ні прывітанне, ні да пабачэння, ні Мікола, скажы, што ты думаеш на гэты конт. Просто спасылку кідае чалавек, і я мушу на гэта па ягоным меркаванні нешта неяк рэагаваць. Я адкрыю такі сакрэт. Я большасць гэтых спасылкі ўвогуле не гляджу, 99%. Не гляджу, мне нету на гэта часу, прабачце. Ну, вось. Таму просто майце на ўвазе. Па-другое, прашу прабачэння ўсіх, што я некаторым людзям адказваю доўга. Гэта не значыцца, што вы мне не цікавыя, гэта не значыцца, што у меня няма жадання з вами размаўляць. Гэта значыць, што проста я яшчэ не знайшоў час вам адказаць. Я адказваю ўсім, бывае такое, ну, крайне рэдка, што я нейкае там паведамленне прапушчу. Акрамя таго, Telegram, я думаю, ведаеце самі, часта глючыць, ён паказвае прачытаным паведамленне, якое было не прачытанае яшчэ. Ну, не паказвае гэту рысачку, да, аб непрачытанні. Таму часам такое бывае, выбачайце, што я адказваю часам доўга на паведамленне. Так, што вы там в чацікі панапісалі, паглядзім зараз. Главное, чтобы заставка норм была, кажа Вадим Клещенок. Может, чуть громче сделать? Ну, давайте зробим троху громчей. Станислав, побрейся. Ну, я разберусь сам. Так, свободу политвязням. Так, подтримливаю. Все хорошо. Почему у тебя так мало подписчиков? Канал же интересный. Вот будете донатить, будете расшарывать мои видосы, и будет у меня шмат подписчиков. Для пачатку поставьте лайк, кто еще этого не зробил. Мистер Аплан, я смотрел много твоих видео, но так и не понял, как будет работать экономика в крупном анархическом государстве. Ну, напэўна, моих відэо недастаткова, каб гэта зразумець.
Я думаю, трэба чытаць літаратуру. Калі табе гэта цікава, пішы ў прыват, я табе панакідаю кучу літаратуры датычна працы эканомікі в анархічным государстве. Вось. І у меня, дарэчы, такі маленькі спойлер, будзе аб гэтым вялікі відос у другім паўгоддзі. Вялікі, прямо такі праграмны відос датычна эканомікі, крытыкі капіталістычнай эканомікі і як яна будзе працаваць у анархійскім грамадстве. Вось. Сцэнар для гэтага відоса ўжо гатовы. Мне трэба толькі пакрыць больш актуальныя тэмы, бо зараз рэальна не да гэтага. І яго зняць. Ну і зманціраваць. Ну і загрузіць. Галоўнае, гатовы сцэнар. Вітаю, больш відэа, Алексей Володька. Вельмі правільныя рэчы кажаш, заўсёды раблю рэпост. Дзякуй вялікі. Тым, хто робіць рэпосты, дзякуючы вам, у мяне ўжо пад 5000 подписчиков. Вось важная вестка, якую я хацеў вам усім сказаць. Сябры, зараз здарылася у меня такая сітуацыя, што я пазбавіўся разам адначасова амаль усіх сваіх крыніцаў заробку. Амаль усіх, да? То бок, і зараз так атрымалася, што я жыву на данаты, на вашыя данаты, на Patreon і на тое, што мне данацяць падчас стрымаў. Вось, гэта сітуацыя мне не вельмі падабаецца, я так не планаваў. Больш за тое, калі вы бачылі мой відос, да, там, гуртуемся і перамагаем, я казаў, што данаты я трачу на 3 рэчы. Гэта адукацыя, тэхніка і рэклама. Зараз я іх не трачу на гэта, таму што мне пакуль што няма за што жыць. Да? Я праедаю свае ранейшыя запасы і харчуюся з донату. Чаму я лічу важным вам гэта сказаць? Па-першае, таму што, як я ўжо сказаў у відосе, я гуртуемся, перамагаем, я не казаў аб гэтым, да? Я казаў, што буду траціць на іншае, таму я ставлю вас у курс. Вось. І калі хто хоча, гэта я кажу для того, што калі нехта хоча перастаць мне данаціць, да, то бок з гэтай нагоды, то можаце перастаць. Вось. Каб усё было шчыра, таму што я стараюся як бы працаваць з максімальнай адкрытасцю, вы мае падпісчыкі, вы мяне падтрымліваеце і вы маеце права ведаць, на што як бы вашыя данаты сыходзяць, вашы грошы, нават калі это там $1. Ну а калі хто хоча, можа наадварот мяне як бы ў большай ступені падтрымаць гэтым. Вось. Зноў жа вяртаючыся да пытання данатаў, глядзіце, хто хоча дапамагчы, усе спасылкі ёсць у апісанні. Вельмі дапаможаце мне, калі падпішыцеся на Patreon, ён у версіі відоса, гэта просто такая штомесячная дапамога. Агромны дзякуй усім, хто гэта ўжо зрабіў, я зараз гэтых людзей зачытаю. Вось, дзякуючы вам у мяне столькі падпісчыкаў, колькі ёсць зараз, дзякуючы вам мне есть гэта вебка, на якую я здымаю, дзякуючы вам мне ідзе з далёкага Кітаю асвятленне выдатнае, хаця я купіў лямпачкі ў люстру, да, у Жарандолю, аднак добрае асвятленне ўсё ж такі лепшае, чым Жарандоля. Вось. І многія іншыя рэчы. Вы, я думаю, бачыце, што ў мяне ўжо у Тэлеграме 3000, да? Прямо скажам, я не мог аб такім і марыць. Дзякуй вам за падтрымку, дзякуй вам за гэта ўсё. Пакуль што так, я зараз імкліва шукаю сабе новую працу, каб я мог ізноў за свае запработаныя грошы жыць, а ваши данаты ўжо траціць на развіццё каналу, развіццё праекту, як я раней і рабіў. Вось такая інфармацыя. Так, і дзякуючы, карыстаючыся выпадкам, падзякую Александру Б, Саше Р, Анеле К, Андрею Ш, Іване, Павлу П, юзеру Stranger, Валерію А, Егору М, Алексей Ш, Павел С, Окса Л і Александр Ш. Дзякуй вам вялікі, гэта мае патроны, мае 13 чалавек, якія мяне стала падтрымоўваць. І таксама вялікі дзякуй данацерам, якія данацілі на мінулым тыдні. Гэта Віктор, Уладзімір, Томас Б, Константин М і Ананім. Вось што датычна аб'явак. Ну, зараз прачытаю вашыя паведамленні з чаціка і буду пераходзіць да сваіх думак адносна бягучай сітуацыі. Блюет of Беларусь. Прывітанне ўсім. Твоя думка наконт фізічнага знішчэння Бабарыка па сцэнарыі каранавірусу. Палкоўнік Барадач гаварыў аб гэтым на Белсату. Я не думаю, што Лукашенко на гэта пойдзе, перш за ўсё, таму што ў гэтым няма патрэбы. Па-другое, ён выдатна разумее, што іміджавыя страты і наступствы таго, калі гэта зрабіць, пераўзойдуць усе магчымыя
плюсы. Я думаю, Бородач тут троху уже зафантазировался. Как думаешь, когда уже наконец Луй посадит путинского бабарику? Думаю, не ранее, чем после 9 жнивня. Комстрач. Что можешь сказать про последнее интервью Бабарика о стратегии бойкота? Если вы не придете на выборы, вы проголосуете за. Также сегодня Маскевич публиковал статью и призвал объединиться вокруг БА. О, бачите, кольки нової інфи, я просто не поспеваю. По-перше, я не гляжу все интервью Бабарики. У меня нема столько часу. У меня есть некалькі чоловік, які мені вельми допомагають, і довгий контент часом коротко переказують. Дякую їм велике. Однак глядзіце шматгадзінныя інтэрв'ю, кожнага кандидата, яны выходзяць яшчэ кожны дзень, ну у меня нема часу на гэта. Вось, што Мацкевіч прапанаваў аб'яднацца супраць Бабарыкі, неяк слаба верыцца. Ну, але я пачытаю, кіньце сюды ў чацік, калі ласка, спасылку. І наконт стратэгіі байкота моя пазіцыя не змянілася, я яшчэ раз паўтараюся. Выбары мусяць быць, яны мусяць быць. Усё, яны мусяць быць. Калі працэдура, якая не мае нічога агульнага з выбарамі, якая не мае, якая ад пачатку ашуканская, якая ад пачатку падманная, якая з'яўляецца імітацыйнай, фармальнай, яе просто ўзялі, гэтую цыркавую працэдуру, гэты спектакль, назвалі словам выбары, а ўсе кандыдаты як адзін падарваліся і пабеглі дапамагаць у гэтым цырку удзельнічаць, што яны робяць правильно? Яны легітымізуюць гэтую працэдуру. Яны кажуць, да, гэта працэдура нормальная, да, это правильная, і значыцца і вынікі ее мы таксама прызнаем. То бок, яшчэ раз скажу, адзіная нармальная і правільная стратэгія гэта байкатаваць гэты выбар. І паглядзім, што Бабарыка скажа, калі яго не дапусцяць да выбараў. Я ўпэўнены, што ён і Цапкала яны прызовуць байкоту, ну ім больш нічога не застаецца, калі іх не дапусцяць. Таму гэтая размова про то, што ты не прыйшоў, ты прагаласаваў за, это ўсё фуфел для людзей, якія нічога не разумеюць. Зразумела, Ермошына малюе любую явку. Аднак жа нам важна зрабіць так, каб усе грамадзяне зразумелі і адчулі, што яны яго не абіралі. Пустыя выбарчыя участкі сфальсіфікаваць немагчыма. Калі яны будуць сапраўды пустыя, калі гэта будзе 5-10%, ніякія фальсіфікацыі не дапамогуць. І акрамя таго, я паўтарыў, ужо шмат разоў гэта казаў, яшчэ раз паўтаруся, не ўдзел у выбарах для вялікай колькасці беларусаў гэта акт грамадзянскага непадпарадкавання. Таму што на выбары, калі хто не ведае, зганяюць прымусова. І вось калі беларусы навучацца казаць не у такіх выпадках, не хадзіць на выбары, не ставіць подпісы за луку прымусова, не падпісвацца на сабелку і гэтак далей, тады толькі можна будзе казаць аб тым, што народ саспеў да нейкай плошчы. Аднак не раней. Таму я хачу, каб гэты байкот стаўся для, калі атрымаецца сотень тысяч ці хаця б для десяткаў тысяч беларусаў, першым актам грамадзянскай смеласці, падчас якой яны скажуць не. Ну і моя пазіцыя па прэзідэнцкай уладзе, па-мойму, відавочна. Я не шукаю сабе прэзідэнтаў, я не шукаю сабе правадыроў, я шукаю свабоды, пераменаў, самакіравання і максімальнага справядлівага пераразмеркавання улады і багацця краіны між яе жыхарамі, а ні ў якім разе не добрых ці кепскіх прэзідэнтаў. Моя барацьба была да прэзідэнцкіх выбараў, яна працягнецца пасля іх, незалежна ад таго, хто стане прэзідэнтам. Фух. Я, в принципе, уже пачаў адказваць на ваше пытанне. Ладно, пробегуся, потому что сам хотел сказать. Ну, да, з радыкалізацыяй Бабарыкі атрымалася вельмі цікава. Бачыце, як, ну, гэта не я уже першы адзначыў, да, што ён на пачатку кампаніі спрабаваў, так бы мовіць, прымазацца, да, так подлізацца, да, да выбарчай камісіі, да номенклатуры. Ён там рассыпаўся в дыферамбах у дачыненні да іх, казаў там, дзякаваў там Лідзе Ермошынай за рэгістрацыю, да, як быццам і не было да гэтага ні абразаў там датычна Ціхановскай, як быццам не было да гэтага фальсіфікацыі з яе боку. Ён такі тыпу лапкі ўверх, я нармальны, я с вами, номенклатура, не думайце, я вам не вораг. Гэта яму не дапамагло. Гэта яшчэ адзін класічны прыклад, ну, як для мяне, што калі ты ідзеш з нейкай мэтай, яе трэба абвяшчаць адразу, абвяшчаць гучна і не баяцца казаць, хто ты ёсць насамрэч, не спрабаваць нікога падмануць, не спрабаваць нікому падласціцца. Разумееце, дамаўляцца з номенклатурай можна, калі ты роўны з ёй па сілы. А колькі у Бабарыкі дывізій, образна говоря, да, як
казаў Сталін у дачыненні да папы рымскага, сколько у папы дивізій. Так і тут, калі ты не роўны бок, ты не можаш дамаўляцца, ты не можаш працягваць руку, ты можаш толькі примазывацца, ты можаш толькі подлизываться. Што ён спрабаваў зрабіць. А зараз ён бачыць, што гэты шлях ему закрыўся, ему нічога не заставалася, як пачынаць выступаць з радыкальнымі выказваннямі. І у выніку, глядзіце, як цікава атрымоўваецца, нібыта само па сабе. Ён стаў самым папулярным кандыдатам, дзякуючы пасадкі Ціхановскага. Рэальна, зараз яшчэ, можа не, я спадзяюся, калі раптам здымецца Святлана Ціхановская, мы атрымоўваем што? Што ўсё палітычнае поле зачысцілася пад Бабарыку. Цэпкала таксама з ім побач ідзе, але у Цэпкалы, вы разумееце, як бы і магчымасці не тыя, і па шэрагу прычын ён не дацягвае да яго на ўзроўню. Вось. Бачыце, як цікава атрымоўваецца. І атрымоўваецца сел Ціхановскі, Бабарыка адразу на кані. Многія кажуць аб тым, што Бабарыка пуцінскі. Я пакуль што так не лічу. Чаму? Таму што калі б ён быў пряма пуцінскі кандыдат, мы б бачылі за ім зусім іншыя грошы, зусім іншыя рэсурсы і зусім іншую медыйную падтрымку Крамля, якой зараз няма. Некія там прапуцінскія каналы, там ватныя за яго топяць, так, і гэта падазрона. Аднак гэта пакуль не тое, пра што можна казаць, што ён пряма такі крамлёўскі кандыдат. Я лічу пакуль што вось на тую сённяшнюю інфармацыю, што я бачу, маю, што ён мае падтрымку нейкіх колаў з Расіі. Хутчэй за ўсё гэта нейкія бізнесоўцы. Аднак не тое, што каб ён быў прямо такі стаўленнікам Крамля. У любым выпадку мяне гэта насцярожвае. Я баюся, каб бы ён у выпадку калісьці, калі стане прэзідэнтам, не здаў краіну Расіі. Я гэтага рэальна апасаюся. Што яшчэ сказаць хацеў? Таксама зараз вельмі цікавая сітуацыя наконт Белгазпромбанка. Прайшла інфармацыя, што Газпром заявіў, што знайшоў нас раптоўна запазычанасць за газ і сказаў, што з 1 ліпеня адключыць нам газ. Гэта відавочная рэакцыя на нацыяналізацыю Белгазпромбанка і больш за тое падбіраюцца ўлады да расійскага БПС-банку. Гэта вельмі насамрэч стрёмна, і мне падаецца, гэта вельмі неразумны крок з боку Лукашэнкі па двух прычынах. Ён вымушаны будзе правадзіць выбары ва ўмовах сваркі з усімі, і з Расіяй, і з Захадам. Узгадайце, усе папярэднія выбары ён быў у сварцы альбо з Расіяй, альбо з Захадам. Звычайна толькі з Захадам, прямо скажам. А тут і там, і наўкол ворагі. Разумееце, гэта вельмі дзіўна. Не то, што дзіўна. Гэта вельмі стрёмная і небяспечная сітуацыя для яго. Это па-першае. То бок, я не думаю, што Расія пряма схавает і Белгазпромбанк, і БПС-банк. Таму што гэта, прабачце, гэта наступленне на горла фінансавым інтарэсам Міллера і яшчэ шэрагу расійскіх алігархаў. Калі ў цябе забіраюць твои грошы, гэта ніхто цярпець не будзе. Бо Гертнера ў свой час яны схавалі, а вось з Міллерам, я думаю, так не атрымаецца, тому што Міллер – гэта сябра Пуціна. Это адзін момант. Другі момант, я не ведаю, што будзе з гэтымі банкамі, ці яны закрыюцца увогуле, ці што, аднак БПС-банк, не ведаю, у любым выпадку ўсё ідзе да таго, што там будуць буйныя звальненні, мне падаецца. Ці прынамсі прасядуць заробкі. І яны не могуць не прасесці, таму што тое кіраванне, якое вядзе наша дзяржава, яно ніяк не будзе эфектыўнейшае за старое кіраванне. І гэта будзе азначаць падзенне ўзроўню прыбыткаў у вялікай колькасці людзей. А хто там працуе ў БПС-банку і ў Белгазпромбанку? Працуюць тыя ж самыя беларусы, правільна? І, калі ласка, Лукашенко атрымае яшчэ некалькі тысяч незадаволеных людзей, у якіх былі грошы, а цяпер грошаў не стала, ці іх стала значна менш. І гэта людзі з статусам, гэта гарадскі сярэдні клас, гэта людзі больш-менш з грашыма, і проста вось Лукашенко, яны, зразумела, яны і так былі не вельмі задаволеныя ўладай, гэтыя банкаўскія служачы, больш чым упэўнены. Зараз ён проста прыдбае ў іх асобе сабе яшчэ больш жорсткіх, непрымірымых ворагаў. Гэта кепскі шаг, гэта дурны крок, вельмі неабдуманы. І, я па-ранейшаму лічу, што ён все ж такі выбары правядзе, пакуль што ўсё да гэтага ідзе. Ён, канешне, будзе на іх пераможцам, а самае цікавае пачнецца пасля. Такі мой прагноз.
Ну, па палітычнай частцы, па бегучых здарэннях у меня ўсё. Зараз читаю чатик і п'ю гарбатку, калі не супіць. Комстарх. Привело ли участие Бабарика в выборах больше новых людей в политику, чем в случае бойкота? Готовы ли его избиратели к защите своих голосов на выборах, на площади? Зараз, одну секундочку, коли ласка, пошукайте. Сорі, бытовуха. Так, процягваем. Ведаеце, больше людей в политику привлекло Бабарика. Ну, разумеется, а ў чым складаецца іхняе прыцягненне ў палітыку? Давайте подлічым. Яны поставили за яго подпіс і ўсё. Ну, по мне, гэтага малавата, каб казаць, што чалавек прямо-таки уцягнуўся ў палітыку. Да? Пакуль што рана нават судзіць аб гэтым. А байкот, ён уже патрабуе, як я ўжо казаў, ад вялікай колькасці людзей пэўнай смеласці. І таму я прадпачытаю такія дзеянні ад людзей, якія патрабуюць смеласці і актыўнасці, чымсьці просто паставіць подпіс за кагось. Готовы ли его избиратели к защите своих голосов на площади? Я лічу, што пераважная большасць не готовая. Хотя б тому, што ён да гэтага іх не рыхтуе. Ён ім расказвае такі наратыў, нібыта вось нас будзе 100 тысяч ці там паўмільёна, ён кажа 3,5 мільёны галасоў, немагчыма праігнараваць. Ну, паглядзіш, 9 жніўня тебе Лукашенко дакажа зваротна. Все хорошо, чего в новом часе уже не работаете? А я працую в новом часе, кто вам сказал, что я там не працую? Так, Виктор Скурчик. Добрый день, Микола. Знаком ли с книгой Джина Шарпа «От диктатуры к демократии»? Как относишься к идее ненасильственной борьбы? З книгой не знайомы, хотя чуў про яе. Да ідэі ненасильственной борьбы ставлюся станоўча, потому что, по-перше, увогуле гвалта трэба по магчымасці пазбягаць, а по-другое, негвалтоўныя перамены, яны, як паказвае статыстыка, тая ж, яны у большай колькасці выпадкаў яны заканчваюцца поспехам. Яны просто по статыстыцы больш паспяховыя. Тутэйшы шляхціч, вітаю, рады цябе бачыць. Так, Стас Петрик. Не раз чуў ад прыхільнікаў Бабарыка, што зараз Пуцін пакажа аглу і за Белгазпромбанкі за ўсё, такога плана маразм. Ну, я думаю, покажа. Ну, это занадто схаваць такое, это будзе дзіўна. У якой ступені покажа, гэта будзе бачна. Аднак, ну, у Расію троху зараз нагрэлі на грошы. Такое ніхто цярпець не будзе. Мацкевич за Бабарыку. Андрей. Ну, кепска. Александр Матросов. Стоит ли попробовать сейчас возрождать общину, коммуны как поддержку будущей революции? Что ты маешь на увазе под коммунами? І якби розтлумачу, я не зовсім зрозумів питання. Я заметил у патриотов помешательство, что они начали поддерживать Газпром. Ну да, троху есть такое. Мистер Аплан, у меня есть идея найти пустое здание, вместе сделать там все необходимое для жизни, обнести заборами, поставить шильды на входе. Вы покидаете территорию капитализма и входите в зону анархизма. Выдатная ідэя. Засталося сабраць грошы, каб выкупіць гэты будынак і так зрабіць дзе-небудзь у Швейцарыі ці ў Германії. Ось. Потому што Беларусі для цябе гэта скончыцца вельмі хутка. Так. Blue Yet of Belarus. Трэба ісці у наглядальнікі, у назіральнікі. Я думаю так.
мае сэнс у гэтым ісці ў назіральнікі, калі гэта частка стратэгіі байкоту. Калі і не частка, таксама ў любым выпадку хтосьці мусіць фальсіфікаваць парушэнні. Гэта трэба, я лічу так. Хтосьці мусіць фіксаваць гэтыя фальсіфікацыі. Таму, ну да, хто хоча, ідзіце, я падтрымліваю. Так, да, ставьте подобайку, дякую, Ангелина, 95 человек нам глядит, давайте еще крыху, и как было соточка. Так, X, Stay Punk, Stay Young X, угорал по проверочной линейке, блин, яны мне ніколі не падабаліся, занадто брудный такі гаражный гук для меня. Ну, конечно, я ведаю там гэтыя крылатыя фразы проверочной линейки, але, ну, ось так, каб слухаць, ніколі, не, ни разу. Так. Кун-кун или куб-куб, непонятно. Микола, молодец, удачи, ты хороший блогер. Дякую. Буета Беларусь, Тихановский, сценар, шчыра наивность. Шчыра наивность. ФФАДС-1, Восточная Беларусь, вся за Россию. Не, это неправда. Ничего яна не вся за Россию. Так, идем. Сколько вы написали? Так. ФФ АДС-1, так что Беларусь поделят напополам. Да, хорош писать фигню, короче. Покуль мы тут есть, покуль мы живые, никто ее напополам не поделить. Не будем, мы гэтага не дозволим. И не треба робіць такія, пісаць такія сказы, з якіх вынікае, што ўжо ўсё за нас вырашана, і мы тут нічога не вырашаем, і нехта тут будзе нічога дзеліць. Ніхто тут нічога дзеліць не будзе, пакуль мы здесь жывем, пакуль мы жывыя. Запомніце гэта усе. Так. Там між собой спрачаюцца. Тутэйшы шляхціч, усё ідзе да занепаду дзейнага рэжыму, або ён яшчэ трывалы? Нет, ідзе ўсё да занепаду. Гэта адназначна будзе стагнацыя эканамічная, стагнацыя палітычная, на фоне ўзмацнення рэпрэсій, на фоне міжнароднай ізаляцыі. Будзе, это занепад, ён уже пачаўся, і ён нават блізка яшчэ не наблізіўся да піку. Аднак, колькі ён будзе цягнуцца, гэтага я не магу сказаць. Ён можа цягнуцца і, блин, і некалькі год, хаця я лічу пакуль што цягам гэтага года ўсё вырашыцца. 107 чалавек, 107 так, адначасова, да, 107 гледачоў, 108 ужо, выдатна. Так. Так, не пишите, калі ласка, одно і тое ж пытанне по 2 разы. Гэта Blue Yet of Belarus, прошу. Я адказываю на все по парадку. Концепт Мейстер. Группа Бабарики, 10 тысяч людей, якія пайшлі збіраць подпісы, займаецца палітыкай фактычна. Окей, ребята, ну... Колькі з гэтых 10 тысяч чалавек реально нешта робяць, а колькі там номінальна? Ну, давайте шчыра зададзім себе пытанне. Блейз. В 2015 выборы не состоялись, было достаточно фотографий с пустыми списками избирателей в конце основного дня голосования. Фактически явка была не больше 15%. Не думаю. Я думаю, что реальная явка в 2015 году была докладно более. Не может такого быть. Евген 31. Расскажи, пожалуйста, про американку КГБ. Ну, что там рассказывать? Я там не был. Дякую Богу. Игоря Оленевича читайте, еду в Магадан. И он там был. Ну, яна почему называется американка? Потому что там яна круглой формы. И то бок там вертухай ходит не по продолу зад-вперед, а по кругу. Да? У многих камерах там нема прибиральні. Принамсі у 2011 году не было. И там камеры яны побудованные як гроб. Як труна, да, то бок каб вертухай з глазка мог цалкам усё бачыць. У кожнай камеры стаіць праслушка. Запомніце гэта, у кожнай камеры у амерыканцы стаіць праслушка. Ось, ну, в прынцыпе, ўсё, што я ведаю. Астатняе чытайце, еду в Магадан. Оленевич там сядзеў.
Кирилл Жарков. Зараз прийшла думка, а ці не толькі дзеля грошай Белгазпромбанк аджалі ў Расіі. Можа гэта для таго, каб у час X Расія змагла увесці свае войскі, калі Лукашенко не зможа удержаць уладу ў сваіх руках. Ой, гэта ты ўжо надта накруціў нешта канспіралагічнае. Аджалі яго за тое, што гэта быў бізнес Бабарыкі. Ну, не ягоны бізнес дакладней, а кампанія, якой ён кіраваў, і каб прысунуць ягонае аташэнне. Паверьце, Расіі, каб увесці войскі, асаблівая нагода не патрэбная будзе, калі яны захочуць гэта зрабіць. Алексей Шестакович. Прямая электронная демократия. Какая стратегия, когда кандидаты в депутаты начнут спекулировать? Я не зразумел питание. Да, я сказал, хтосьці мусить фальсификовать порушение. Да, конечно, хотел сказать, фиксовать порушение. Смешно отрывалось. ЛВГ Чес. В последнее время Цепкало не ведет себя как спойлер, критикует власть и искал поддержку Тихановскому. Его жена записала видео в поддержку Светланы. Как думаешь, он норм кандидат или хитрый спойлер? Сапраўды, я з самага пачатку абвясціў Цепкалу спойлером, сказаў, што гэта Гайдукевич для айцішнікаў. Пасля гэтага, чаму? Таму што ён цалкам так сябе вёл, ну вось просто на 100%. Пасля гэтага ён пачаў рабіць пэўныя крокі, гэта і вострая крытыка Лукашэнкі, і жонка, якая поставила подпіс за Ціхановска, якія кажуць, ну і там і гэта кпіны на яго на адрес з боку Лукі, якія кажуць, што магчыма ўсё ж такі не. Аднак усё ж такі я пакуль не спяшаюся адмаўляцца ад сваёй версіі, што ён прасунуты спойлер Лукашэнкі, да. Таму што ну няма ў мяне упэўненасці, што ён ідзе самастойна. Ну вось не магу я паверыць, што чалавек, які з 96-го года з Лукашэнкам, раптам тут стаў такім смелым і амбіцыёзным. Гэта выглядае непраўдападобна, зыходзячы з усяго таго, што я ведаю пра нашу сістэму. Yellowman. Петровский вообще говорил, что будут наезжать на Миллера. Кто ты такие, Петровский? Кто такие Дермат? Менее их слухайте. Ну, это реально, это клоуны некие. Тимофей ТТ, бережи себе. Дякую. Мистер Аплан, я вот думаю, а как мир будет относиться к анархистскому государству в Беларуси? Ведь вряд ли кто-то из правительства других стран захочет видеть рядом такое государство. Ну, па-першае, анархістскае государство гэта аксюмарон, да? Хаця сярод анархістаў словосполучение анархическое государство это уже таки мем стало, да, уже. Аднак все ж таки так казаць неправильно. Анархісты якраз таки супраць любой дзяржавы. Наконт таго, як будуць ставіцца там іншыя дзяржавы да анархізму ў Беларусі, ведаеце што? Давайте мы спачатку гэты анархізм у Беларусі пабудуем, а потым будзем думаць, як астатнія дзяржавы будуць да гэтага ставіцца. Да гэтага нам яшчэ такі шлях прайсці, ну, прямо скажем, даволі такі доўгі. Нам яшчэ, давайте перажываць праблемы па меры іхняга паступлення. Вунь у Ражаве, у сірійскім Курдыстане пабудавалі сваё самакіраванне, ну нічога, камусьці падабаецца, камусьці не спадабаецца, аднак у іх ёсць свая зброя, і яны зрабілі так, што іхнія ўсе суседзі змірыліся з існаваннем такой дзяржавы, ну, акрамя Турцыі, да, там просто ўжо диспропорцыянальная сила. Вось, давайте, да, переживать проблемы по мере их поступления. Я имел в виду, что раньше, Александр Матросов, оплотом анархистов в основном были профсоюз и свободная крестьянская община. Можно постараться и организовать сеть кооператив и коммун. Стоит ли это делать? Кооперативы так, однозначно варто организовывать. Я это подтримливаю. Ольга Семенова, вы уже как в Украине. Придурки, не делите Беларусь на Запад и Восток. Ну, акрамя слова придурки, я згоден. У нас гэты падзел, ён вельмі умоўны. Ён высмактаны з пальца. Не трэба нам тут расказваць про ўсходнюю і заходнюю Беларусь. Все это фигня. Так. Тым Блюет в Беларусь пытаецца ці не сабраваў я з матэматыкай. Не, ніколі. Powers X, доклад Герасимова читал? Не читал, я нават не ведаю, кто это такие. Томас Батура хотел задонатить, а там PayPal пропал. Ну, PayPal мой такі ж самый, як заўсёды быў.
Зараз я нават дзеля цябе гляну апісанне стрыму і пагляджу. Ну, мой PayPal на месте у описании этого стрима. Так. АВГ-ЧС. Многие активисты говорят, что дни Лукашенко уже сочтены. Не рановато ли такие оптимистические прогнозы? Рановато. Зразумела, што ён не вечны, і зразумела, што зараз вельмі шмат рызыкаў на яго абрынуліся. Але тое казаць, што прямо ну вось-вось уже заўтра все, пачакайце, ребята. Я заўсёды казаў, што няма пакуль што ніякай гарантыі, што пасля Лукашэнкі прыйдзе нехта лепшы. Адзінай такой гарантыяй можа быць моцная грамадская супольнасць. Грамадства, беларусы, якія ведаюць, чаго яны хочуць, якія палітычна арганізаваныя і аб'яднаныя ідэі, як мінімум незалежнасці Беларусі. Вось гэта можа быць гарантам таго, што пасля Лукашэнкі будзе нешта лепшае. Пакуль такой гарантыі няма. Ну, окей, да, я згоден, што амаль любы прэзідэнт мусіць будзе лепшы за Лукашэнку, да. Аднак у мяне, па-першае, няма ўпэўненасці адносна Бабарыкі, як ён павядзе сябе з Расіяй, калі раптам стане прэзідэнтам. А па-другое, што у плане эканамічным я вам гарантую, хто б не прыйшоў, будзе горш. Прынамсі, першы час будзе нашмат горш, чым ёсць зараз. Так. Евген 31. Что думаешь про Павла Спирина? Ну, файный блогер, мне падабаецца ягоная смелость. Так. Станислав, что с меньшинством делают при анархизме? Глядите «Анархия просто». Там у одним з першых выпускаў я растлумачыў адносна меншасці, адносна незгодных і гэтак далей. Што там будзе з людзьмі незгоднымі? Ну, прыкладна так і называецца. Называецца відос. Я не буду зараз паўтарацца, я спецыяльна вось для такіх шаблонных, часта задаваемых пытанняў я здымаю серыю «Анархия просто». Канцэпт месяца. На концэпт Калы, калі б ён быў спойлерам, то яго прадвігалі апошні год. Чалавек і такіх шмат працаваў у палітыцы з 90-х гадоў, дзе яму было працаваць. Быў паслом, IT прывёз адтуль ініцыятыву. Ну, я не буду зараз спрачацца аб гэтым, няма асабліва часу на гэта. Не абавязкова, што цябе будуць прасоўваць цэлы год перад гэтым, каб ты быў спойлерам. Ну, а Наталья Кісель, што не спойлер? Ну, а хто яе прасоўваў? АДС-1. Бабарыка сказал, что будет интегрироваться с Россией. Но он уже назад взял свои слова и сказал, что ой, меня не так поняли, незалежность Беларуси это святое. Тутэйшы шляхціч. За памяркоўнасці пэўнай часткі насельніцтва ёсць вялікая верагоднасць, што прыйдзе новы дыктатар. Так, на жаль, так і ёсць. Канцэпт месяца. Чаму будзе горш? Ёсць куды горш, асабліва няма як зрабіць гэтую сітуацыю горш, шчыра кажучы. Ой, павер мне, ёсць куды горш. Чаму будзе горш? Хаця б таму, што калі пачнуцца рынкавыя рэформы тут, і ўяві сабе 30, 50, 100 тысяч працоўных, якіх проста выштурхнуць на вуліцу, закрыўшы гэтае стратныя дзяржаўныя прадпрыемствы, якія ў нас апошнія там 20 год дацыруюцца. Вось табе горш, калі ласка. Гэта некалькі сотень чалавек выкінутых на вуліцу. Гэта прадпрыемствы прыватызаваныя, альбо яны будуць потым распрададзеныя, альбо там пераабарудаваныя там як на кастрычніцкай пад бары, яшчэ нешта пад складскія памяшканні і гэтак далей. Ну, будзе тое ж самае, што было пры прыватызацыі, пры развале СССР. А што ў Расіі у 91, 92, 3, 4 годах было добра, вось у нас гэта паўтарыцца, калі сядзе Лукашенко. Гэта проста відавочна. Будзе проста поўная жопа. Плюс не забывайце, колькі ён скраў і колькі ён, як ён, ну, эту эканоміку разлупіў, груба кажучы. Разумееце, і ўсё гэта пачне вылазіць. А колькі пазыкаў у нас? Не забывайце? Вось чаму будзе горш. Паверце мне, куды горш ёсць. І што яшчэ вельмі-вельмі далёка. Вось. Любы крызіс, любы пералом робіцца горш. Мистер Аплан. Как, по твоему мнению, эффективно работает революционное действие? Гэта не для гэтага стрима пытання. Так. Так. Ну што, здаецца, па вашых пытаннях усё. 127 чалавек мяне глядзіць, выдатна. Дзякуй вялікім усім, хто шэрыць гэтую спасылку, хто яшчэ гэтага не зрабіў. Калі ласка, паставце лайк і раскідайце спасылку на стрым сваім сябрам. Хай глядзяць.
Зараз про активістскую бяспеку. Карацей. Не, карацей не атрымаецца. У меня быў стрым ужо про активістскую бяспеку, я его нечаянно выдаліў. Выбачаюсь, таму зараз я паўтару многае з таго, што ўжо было сказана на гэтую тэму. Зноў жа я спачатку сканчаю гэты блок, потым чытаю ваши пытанні. Паехалі. Актывісцкая бяспека. Я выдзяляю 3 яе галоўных складніка, каб нам было прасцей арыентавацца у гэтым пытанні. Першае гэта сацыяльная бяспека. Гэта значыць мець побач з сабой правереных людзей сярод актывістаў і знаёмстваў, людзей, якія не зробяць табе горш падчас твайго супрацьстаяння з рэжымам. І не дапускаць у свае кола зносінаў інфарматараў. Гэта сацыяльная бяспека, складнік актывісцкай бяспекі. Другі складнік актывісцкай бяспекі гэта камп'ютарная бяспека. Гэта ахова ўсіх лічбавых каналаў перадачы інфармацыі, а таксама ахова носьбітаў інфармацыі электронных. І трэцяе гэта бяспека дзеянняў. Гэта бяспека падчас акцый, падчас, уласна кажучы, самога твайго актывізма. Гэта значыцца дзейнічаць так, каб звесці ўсе твае рызыкі да мінімума. 3 складнікі. Разгледзім іх зараз па чарзе. Што сябе ўключае сацыяльная бяспека? 3 галоўных моманты, якія трэба для яе ведаць. Першае, думаць, каму што кажаш, і нікому не казаць лішняе. І тут падкрэслю, тут не важна, займаешься ты нелегальнай, радыкальнай дзейнасцю, ці ты займаешься легальнай. Ты мусіш ахоўваць сваю інфармацыю ад лішніх людзей, якая ім не патрэбна. Запомніце, любая выведка, яна 90% інфармацыі збірае з адкрытых крыніцаў. І толькі 10 праз шпіянаж, праз агентуру і гэтак далей, праз нейкія ўзломы. Таму у вас мусіць быць правіла. Калі камусьці трэба... Калі камусьці не абавязкова нешта ведаць пра вашу актыўнасць, пра вашы акцыі, пра вашы заняткі, пра вашы знаёмствы, ён мусіць гэтага не ведаць. Гэта важнае правіла. Далей. Вы мусіце чэкаць увесь час сваё акружэнне на прадмет асобаў, якія падыходзяць пад прыкметы інфарматараў. Насамрэч, у нас у апазіцыі ёсць такая нездаровая фігня, як там просто шалёны нейкі пошук там інфарматараў паўсюль, стукачоў. Да, сапраўды, за столькі лет яны ўжо стварылі буйную агентурную сетку. Базара нет. Аднак усё ж такі не трэба, каб гэта перацікала ў параною, бо адна з мэтаў стварэння агентурнай сеткі і ўкідаў, якія робяць мусара з гэтай нагоды, якраз такі ў тым і складаецца, каб пасеяць недавер і параною. А людзі, якія адзін аднаму не давяраюць, сярод якіх няма моцных гарызантальных сувязяў, не зробяць ніякія перамены і ніякую рэвалюцыю. Таму, калі ласка, глядзіце, хто побач з вамі, з кім вы стасуецеся, якія людзі з'яўляюцца. Звяртайце ўвагу на людзей, якія з'яўляюцца раптоўна, як быццам з ніадкуль, на нейкія раптоўныя знаёмствы нечаканыя, да? Асабліва гэта датычна тых, хто займае нейкія кіруючыя пасады ў арганізацыях, у рухах, бо усе менты, яны, не менты, КДБшнікі, чекісты, да, яны падчас сваёй дзейнасці, калі яны ствараюць агентурную сетку, калі яны працуюць на правакацыю, на разбурэнне нейкіх рухаў ці арганізацый, яны нацэленыя заўсёды на 3 звяна. Першае, гэта лідарства, лідары, да, бо навошта ім разбураць арганізацыю, калі яны могуць проста взяць пад кантроль лідара і арганізацыя стане іхняя. Другое, гэта крыніцы фінансавання. І трэцяе, гэта найбольш ідэйныя, актыўныя людзі ў шэрагах гэтай арганізацыі. То бок, лідары, крыніцы, актывісты. Баласт, звычайна, іх не інтарэсуе. Зразумела, што больш за ўсё іх цікавяць такія тыя рычагі, праз якія гэтай арганізацыі можна кіраваць. У патрэбны момант, напрыклад, яе знішчыць, патрэбны момант накіраваць яе дзейнасць у патрэбнае рэчышча. На гэты конт, дарэчы, у многіх ёсць такая памылка, да? Людзі лічаць, што у ментоў, у чекістаў ёсць мэта знішчыць апазіцыю, знішчыць там рэвалюцыйныя ці радыкальныя рухі. Не, у іх не стаіць такой мэты, у іх не стаіць такой задачы. Іхняя мэта трымаць пад кантролем. Аб гэтым я вельмі падрабязна разжаваў, растусаваў у відосе, які называецца рэпрэсіі, як жа называецца?
Як працуюць спецслужбы. На маім канале відос называецца «Як працуюць спецслужбы». Загугліце, пашукайце, там гэта ўсё падрабязна распісана. Таму глядзіце, хто вакол вас з'яўляецца. Звяртайце павышаную увагу на людзей з алкагольнай і наркатычнай залежнасцю. Гэтых людзей вельмі часта вербуюць. Раней судзімых. То бок гэта таксама вельмі частая катэгорыя людзей, якіх вербуюць. То бок, як менты там атрымоўваюць інфармацыю, да? Зразумейце, што зламаць ваш смартфон ці там адправіць вам вірус на комп, гэта для них вельмі складана і не гарантуе поспех. Нашмат прасцей весці ў ваше атачэнне чалавека, які дзесьці ў дзяцінстве папаўся на наркоце, яго не сталі сажаць па тым умовай, што ён будзе працаваць на ментоў усё астатняе жыццё. І большасць агентаў гэта людзі, якіх калісьці на чымсьці злавілі. На нейкай дробязі. Самы просты прыклад, вось гэтая прастытутка з Мінска, якая ў гародні правакавала Ціхановскага. Вось, калі ласка. Вы думаеце, яна па сваёй волі на гэта пашла? Вядома, не. Яе злавілі за прастытуцыю, прымусілі супрацоўнічаць, альбо там пад прымусам там распаўсюдзіць гэтую інфу, што яна прастытутка, альбо дзесьці з наркатой, магчыма, патрапілася. Ну і прастытуцыя сама па сабе, гэта ж адміністрацыўка. Яй там можна 25 штрафаў накидаць, да, там, напрыклад, агульнай сумы там $10 000, да, які не зможа выплаціць. Закрыць выезд за мяжу, тым самым абрэзаць крыніцу заробку, да. І ўсё, вось чалавек на кружке, он будзе рабіць все, што ты хочаш. То бок пазбягайце такіх людзей, на якіх, па-вашаму, можа быць сур'ёзны кампрамат. Пазбягайце людзей, якія, як я ўжо сказаў, з'явіліся раптоўна ў вашай жыцці, як быццам з ніадкуль. Пазбягайце людзей, якія зашмат задаюць пытанняў, стрёмных. Там, адкуль грошы бярэце, а хто галоўны, вось такога чыну. Аналізуйце гэта, думайце. І пазбягайце людзей, якія наўмысна штурхаюць вас на радыкальныя дзеянні. Калі чалавек там пачынае размову пра зброю, пра выбухі, пра выбухоўку, пра тое, што нешта спаліць, пра тое, што яму надакучыла займацца там простымі рэчамі, трэба радыкальным нечым, гэта мусіць стаць для вас вельмі трывожным званочкам. Гэта яшчэ не значыць аўтаматычна, што чалавек стукач ці правакатар. Таму што, ну, сапраўды, ёсць людзі радыкальныя, ёсць людзі, якія хочуць у гэтым рэчышчы дзейнічаць, я не асуджаю. Аднак вельмі часта, ну, проста вы такому чалавеку, калі вы самі не настроены гэта рабіць, вы ему кажаце так: хочаш, займайся. Вось як я кажу, калі такіх людзей сустракаю: хочаш, займайся, я гэта не асуджаю. Аднак, ну, у мяне іншы род дзейнасці. І таксама можете разумець, што калі вы сабраліся нечым радыкальным займацца, вы не мусіце аб гэтым, нікому расказваць, тым больш людзям, якім вы не 100% давяраеце. Вось, карацей, так, гэта па гэтым пункце. І яшчэ па пункце сацыяльнай бяспекі вучыце таксама сваё атачэнне, бо вельмі шмат інфы зліваецца праз атачэнне. Гэта сябры, знаёмыя, паплечнікі, бацькі. Вучыце іх таксама, каб яны ахоўвалі сваю інфармацыю. Аб гэтым вельмі добры артыкул есть анархічнага чорнага крыжа, называецца «Родственнікі і крымінальныя дзела». Ёсць па спасылцы ў апісанні, альбо просто зайдзіце на сайт abcbelarus.org, abc-belarus.org і вывучыце. Ну, все спасылкі карацей есть. Паўтаруся яшчэ раз, напрыканцы апісання пад радком, дзе напісана «Абавязкова вывучыць» две спасылкі на вялізнае хранілішча артыкулаў па інфармацыйнай бяспецы, па планаванню акцый, па стратэгіі на сайтах «Прамень» і анархічны чорны крыж. Абавязкова, просто, калі вы хочаце быць эфектыўным актывістам, просто прачытайце іх усе. Там лішняй інфармацыі няма. Вось. Абучайце сваё атачэнне правілам інфармацыйнай бяспекі. У мяне найбольш зацятыя сябры, хто прям фанацее па бяспецы сваіх мамак паперасаджалі на жабе. І правільна, ну, насамрэч, і мае сэнс абучыць сваіх бацькоў, сваіх сяброў ахове вашай актывісцкай інфармацыі. Такім чынам, падсумоўваем першы пункт. 3 складнікі бяспекі. Першы з іх сацыяльная бяспека. Думаць, каму што кажаш, не казаць лішняга пра свае планы, пра сваю дзейнасць, пра тым больш там фінансаванне. Другое, чэкаць увесь час сваё акружэнне на прадмет стрёмных лічнасцей, інфарматараў. Калі знайшлі інфарматара, тут можа быць два варыянта: альбо вы штурхоўваеце яго, абрубаеце з ім кантакты, альбо зліваеце яму інфу нейкую, трымаючы яго на дыстанцыі. Злівайце яму інфу, якая не адпавядае рэчаіснасці. Але гэта вельмі рызыкоўны варыянт, і я не раю вам гэта іграцца, калі вы не супер упэўненыя ў сваіх здольнасцях. І трэцяе, вучыце сваё атачэнне не балбатаць і ахоўваць вашу інфармацыю таксама. Другі складнік — камп'ютарная бяспека.
камп'ютарнай бяспецы ёсць 4 галоўных кіта, на якіх яна стаіць. Першы гэта VPN, Virtual Private Network. То бок гэта абарона вашага злучэння праз гэта калі ваша ўся інфармацыя ідзе праз абаронены зашыфраваны канал, і Белтэлеком, а разам з ім і спецслужбы не ведаюць, што вы там глядзіце. Другое гэта Tor. Прыкладна тое ж самае, аднак жа ваша інфа ідзе праз цэлую сетку іншых камп'ютараў, іншых сервераў, і не толькі шыфруе інфармацыю, але і ананімізуе вашае спалучэнне. У Тора есть вялікі мінус. Па-першае, гэта вельмі павольна. Па-другое, некаторыя сайты пад ім не адкрываюцца. Напрыклад, там у Фейсбуку амаль немагчыма сядзець пад Тором. У ВКонтакте можна. І да, вельмі павольны інтэрнэт. Аднак ёсць зноў жа фанацікі, якія ўвесь свой трафік пускаюць праз Тор. Павольна, незручна, але вельмі бяспечна. Карыстайцеся Тором. Гэта VeraCrypt. VeraCrypt гэта праграма, якая дазваляе зрабіць шыфраваныя тамы на вашым камп'ютары, на якіх доступ мусара не могуць атрымаць. Калі там дастаткова доўгі пароль, яны не ўзламаюць. Усё, што датычна актывізма, усё, што можа вас кампраметаваць, не ведаю, там вашыя голыя фоткі, да, там гісторыі з дзяцінства нейкія, да, там всю інфармацыю, якую вы хацеце схаваць, вы мусіце хаваць пад VeraCrypt, пад надзейным паролем, які вы мусіце памятаць. Ён не мусіць быць нідзе запісаны. І Jabber. Jabber гэта пратакол для шыфраванай перадачы інфармацыі праз PGP шыфраванне. Для таго, каб ім карыстацца, ёсць такі самы зручны кліент Pidgin. Спампоўваеце Pidgin і усталёўваеце плагін OTR, Off the Record Messaging. Пасля нехітрых маніпуляцый вы пачынаеце карыстацца Jabber'ам праз гэта абароненае спалучэнне, і вашу перапіску ніхто прачытаць не можа. Гэта нашмат бяспечней, чым Telegram. Усе, каб вы ведалі, наркагандлеры, мафіёзі, там, тэрарысты, ва ўсім свеце ўсе карыстаюцца Jabber'ам. Вось. Пачаць асваенне камп'ютарнай бяспекі я раю вам, усталяваўшы на свой... Одну секунду, сканчаецца батарэя. Можешь, пожалуйста, принести зарядку, подключить? Вот, чтобы уже не влазить, не прорываться. Усталяваўшы сабе на компьютер Ubuntu. На компьютер ставіце сабе Ubuntu. Гэта нашмат больш бяспечная аперацыйная сістэма, пад якую пішацца нашмат менш вірусаў. Вось, гэта першае. Дзякуй. А што датычна смартфона, гэта мусіць быць доўгі пароль, ні ў якім разе не графічны ключ, не адбітак пальцаў. Гэта мусіць быць зашыфраваны сам па сабе смартфон. Глядзіце, гэта ў опцыях, як зашыфраваць носитель інфармацыі. Ну, можете пагугліць, як зашыфраваць носитель інфармацыі в смартфоне, да, там, як зашыфраваць Android. Вось, і ну, лепей не карыстайце ўвогуле смартфон для нейкіх рэчаў сур'ёзных. Пра тое, што ўсе тэлефонныя званкі адсочваюцца і кантроль за мабільнай сувязі гэта ледзь не галоўны пастаўшчык інфармацыі для апероў, я нават казаць не буду. Па камп'ютарнай бяспецы, увага, усе спасылкі пра ўсё, што я зараз сказал, VPN, Tor, Jabber, VeraCrypt, у апісанні, як усталяваць, там падробныя гайды. Лепей патраце, адзін дзень максимум на ўсё гэта, але ваш комп будзе абаронены, ваша інфармацыя будзе абаронена. І калі да вас прыйдуць з обшукам, мусара проста пакуряць бамбук. Нічога на вашых кампах важнага не знайдуць. Калі ласка, гэта вельмі важна. Займіцеся гэтым, не паўтарайце памылак шматлікіх краіны для жыцця і ўсіх астатніх, якія думалі, што гэта ніколі не датыкнецца, і потым мусара проста выкачваюць гігабайты важнай інфы з іх камп'ютараў. Вось, засвоіце гэта ўсё. Ідзем далей. Гэта быў другі складнік. Сацыяльная бяспека, камп'ютарная бяспека, і зараз трэці складнік. Гэта бяспека дзеянняў. Па-першае, што ў сябе ўключае бяспека дзеянняў? Ты мусіш думаць, што ты робіш. І асэнсоўваць усе наступствы. І вельмі шмат людзей трапляецца, ламаецца на следстве, ламаецца ў зоне, таму што яны не асэнсоўвалі ў належнай меры наступстваў таго, што яны робяць. Класічны прыклад гэта нядаўная справа Камара Емельянінава і паводзіны самога Камара.
які даў усе паказанні на Емельянова просто таму, што не чакаў, не хацеў сядзець там 7 год. Ён там вліў свайго паплечніка і ў выніку ўсё роўна яму далі такі вось тэрмін. 7 год, да? Я ўжо забыўся, колькі ім далі. Зараз яму 3 далі, да? То бок, і я вельмі шмат такого сустракаў, што людзі ішлі на нейкія дзеянні, перш за ўсё радыкальныя, не разумеючы наступствы. Я вам кажу, сябры, калі вы ідзеце на парушэнне закона, лепей падрыхтуйце сябе сядзець. Не думайце, што вас не зловяць. Калі вас не зловяць, выдатна. І многіх сапраўды не ловяць. Не трэба думаць, што они там все сильныя, але калі ідзеце, вы мусіце гатовы быць за гэта сядзець. Бо большасць здрадніцтваў, якія людзі робяць пасля таго, як іх прымаюць, ад таго, што яны не асэнсоўвалі ступень рызыкі і не гатовыя былі за гэта належным чынам расплачвацца. Карацей, усё трэба рабіць асэнсавана і абдумана. Не ведаеш, не ўпэўнены ў сваіх сілах, не лезь туды. Просто вызначце для сябе ступень, на якую вы гатовы рызыкаваць і трымайцеся ў межах гэтай ступені. Калі вы зможаце падняцца на вышэйшую ступень і прама рызыкаваць там 5-10 гадамі жыцця калоніі, калі ласка, толькі пацісну руку. Аднак у вас мусіць спачатку прыйти асэнсаванне, што все, я гатовы сваё жыццё прысвяціць рэвалюцыі. Я гатовы пакутваць. Я веру ў гэта настолькі, што вось я сваё жыццё гэта аддам. А потым толькі дзеянні, ні ў якім разе не наадварот. 113 чалавек нас глядзіць. Ідзем далей. Другое, гэта саблюдзенне канспірацыі пры падрыхтоўкі любых дзеянняў. Не абавязкова нелегальных радыкальных дзеянняў. Любые. Вы разумееце, у нас в Беларусі такі нюанс, што грань між радыкальнымі, нерадыкальнымі, легальнымі, нелегальнымі дзеяннямі вельмі хістаецца. У людзей в обшукі былі за то, што яны улёткі на вуліцы раздавалі, да? А не коктейлі Молотова кідалі. Таму што б вы не рабілі, вы мусіце гэта рабіць так, каб вас на подступах не арыштавалі. Ідзеце раздаваць улёткі, рабіце гэта, прынамсі, старайцеся не пад камерамі. Не кажыце гэта людзям, якім гэта ведаць не трэба. Не ведаю, хочаце замуціць там нелегальны пікет, да? Зноў жа, заматвайце хаця б твары, каб вас па камерах не ўсіх можна было апазнаць. Выключайце мабільныя тэлефоны, калі туды падходзіце. І гэтак далей, гэтак далей. Падрабязна аб усім гэтым па спасылках, там, дзе напісана абавязкова вывучыць у апісанні відэа. І трэці пункт бяспекі дзеянняў – гэта не пакідаць слядоў. Зноў жа, рабіце так, каб пасля ўсіх вашых дзеянняў вам і вашым паплечнікам не зрабілі горш. То бок, максімальна абцяжарвайце ментам пошук інфармацыю аб вас. Вельмі кепскі наратыў, які трэба заўсёды спыняць, пресекаць, калі говорят, ой, они так все знают. Да ніхера они не так все не знают. Яны гэту інфармацыю дабываюць, для гэтага ім трацяць высілкі. І калі кожны актывіст будзе сваю інфармацыю ахоўваць, ім прыйдзецца проста неверагодны ресурс траціць на пошук гэтай інфармацыі. Я, колькі сачу там за дзеяннем таго ж Губазіка, усіх астатніх, я бачу, што іхнія магчымасці насамрэч маюць свае ліміты. І не ўсё яны могуць. Тым больш у такія моманты ўздыму, да, пратэснага, калі шмат хто актыўнічае, калі шмат людзей дзейнічаюць. У іх рэальна ёсць складанасці, у іх ёсць абмежаванні, да, то бок у них не хапае ресурсаў, не хапае людзей. І чым больш мы абцяжарваем ім атрыманне інфармацыі, тым больш яны свой ресурс накіроўваюць на кагосьці. Это значыць, што гэты рэпрэсіўны ресурс не будзе, хтосьці будзе ад яго пазбаўлены, разумееце? Пакуль яны сілы накіравалі ў адно месца, нехта другі зможа аддыхнуць крыху спакойней. Таму дзейнічайце так, каб ім было цяжка здабываць інфармацыю і цяжка кагосьці рэпрэсаваць. І галоўны момант, завяршаючы, тое, што бяспека, актывісцкая бяспека, гэта не разавае дзеянне. Гэта не вы устанавілі Жабер, устанавілі там Веракрипт, зашифраваліся, перасталі юзаць мабільны тэлефон, все, вы ў бяспецы. Нет, гэта рэальна змена сваіх звычак і сваіх паводзінаў штодзённых. Гэта рэальна тое, што вам трэба мяняцца штодзень. Не ўсе да гэтага гатовыя, аднак гэта трэба рабіць, тым больш, калі вы хочаце актыўнічаць у будучым. Пачынайце гэта рабіць ужо зараз. Культура бяспекі ад таго і называецца культурай, што гэта цэлы комплекс звычак, паводзінаў, учынкаў, якія вы робіце не адзін раз, не два разы, а на працягу ўсяго свайго жыцця. Таму, падсумоўваючы, 3 складніка актывісцкай бяспекі. Гэта сацыяльная бяспека, думаць, хто вакол цябе.
комп'ютерна безпека, ахоўваць все лічбавыя носьбіты інфармацыі, і бяспека дзеянняў. Дзейнічаць асэнсавана і не пакідаць пасля сябе інфармацыі, якая б магла нашкодзіць вам і іншым. Все, па гэтым пункце ўсё. Зараз маленькі перарыўчык, і я чакаю вашыя пытанні. Дакладней не чакаю. Не, чакаю і чытаю. Зараз одну хвілінку перарыву і пачынаю.
Вітанкі яшчэ раз. Выбачайце, калі ласка, што адразу гук цішэй не зрабіў, я пакуль не ведаў, як гэта рабіць. Ну, от, пакуль разабраўся, спадзяюся, ніхто не аглох ад музейшына. Дзякуй, хто дачакаўся. Вось, гэты кавалак пра інфармацыйную бяспеку я потым выражу і запілю асобна на канал. Каму гэта было карысна, калі ласка, не забывайцеся пра данаты. Паехалі! Так, Сазон и Сокол скрытой смотрят. Это был жарт таки, ці что? Сазон вообще в бегах, не надо мне рассказывать, что он скрытый глядит мои стримы. Ох, вы и написали, конечно. Так, поехали. Плюсую за рынковые реформы. Так, я тут White Smoke. Салют, смотрел видос «Школа экстремизма». Там был момент на примере США, что деньги поделены неровно, и ты как-то не очень отзывался о капитализме. Что будет с капитализмом при анархизме? Капиталистами при анархизме от души. То же самое, что с остальными людьми займутся продуктивной працей. Ось. И будут приносить громадству корысть, а не высмоктывать з яго соки. Анна Канапацкая тоже спойлер, безумоўна. Стас Петрик, что наконт твоих дебатов с Пальчесом? Ну, спочатку Пальчес, як бы нам на Крестина не прийшлося з ним дебатовать. Ну, я только за, вы это самое. Ну, ви ж розумієте, яка зараз обстановка. Тут, блін, не до дебатів. Тут кожен день хоч стріми робі, аналізують, що відбувається. А які дебати, блін. Ну, хоча, може, нам треба з ним якийсь супольний стрімчик зробити і просто обміркувати бігучу обстановку, поки його не закрили. Алексей Шостакович, какая стратегия анархистов нужна после ухода диктатора? Добиваться свободы слова, перш за все, отмены антиэкстремистского законодавства, адмены ўсіх законаў, якія абмяжоўваюць свабоду слова, свабоду сходаў, свабоду асацыяцый і праца з моцная праца з сацыяльнай павесткай адназначна. То бок, паколькі сацыяльнае становішча ў Беларусі пагоршыцца, эканамічнае пагоршыцца, гэта будзе вельмі спрыяльная глеба для працы анархістаў. Але найперш нам трэба максімальна пашырыць поле легальнае, у якім мы можам існаваць і дзейнічаць, ствараць свае легальныя арганізацыі, вялізныя, аб'ядноўваць іх людзей. І працоўныя калектывы, перш за ўсё, беспрацоўных, і працаваць сацыяльнай павесткай, ствараць рухі нізавыя, рухі эканамічнай ўзаемадапамогі. Беларусы насамрэч не кепска самаарганізоўваюцца, я думаю, гэта вельмі добра зайдзе. Галоўнае не впадаць в субкультуршчыну і ва всякую стрёмную леволіберальную фігню типу ЛГБТ, фемінізма і гэтак далей з галавой не ныряць, да, то бок, а займацца рэальна сацыяльнай тэматыкай, вяртаннем улады працоўнай. Концепт Мейстер. Ну, я мяркую, што МВФ і іншыя дадуць тое, што не дадуць АГЛ. Не зусім зразумеў гэты сказ. Powers X. Доктрина Герасимова обязательно к ознакомлению. Ну, хорошо. Я вас прошу. Александр Шабалин. Привет из Гомеля. Петька Гондонович. Крытая номер 4 смотрит. Что, крытый уже Wi-Fi провели? Александр Шабалин. Извини, что так поздно подключился. Да ничего, лепш поздно, чем ніколі. Так, Петька Гондонович, хватит спамить одними и теми же поведомлениями, а то зараз забаню.
один раз написал достатково. Концертмейстер, PayPal, Микола 90 тысяч, а почему не 900, как у Тихановска? Это долгая история. З меня однойче контролерша у автобусе запотребовала 90 тысяч рублей. Является штрафом. Но я їй відмовив. І потім назвав так свій e-mail. Так. Концертмейстер, Yellowman есть... так, ну ладно, это вы между собой сперечаетесь. Кирилл Жарков, ніякого сенсу нема сидеть у соцсетках простор, это вас денімізує. Ну, конечно, когда вы сидите, Вася Иванов, это ваше сапраўднае імя, и вы сидите с Патора, ну, сенсу не шмат у гэтым. Аднак, калі вы под чужим імем, то сенс ёсць. Виктор Мясников, давай по-русски. По-русски будзе ў России. Так, тут Yellowman уже развел спрэчку, я это пролистываю, пробачьте, не буду это все комментовать. Концертмейстер за гук пишет, да, калі ласка, выбачайце, просто так я пакуль яшчэ не ведаў, я отключу, все, зараз гук буду рабіць цішэй, калі буду врубаць заставку. Алексей Шостакович, насколько важно внедрять в массы теорию принятия коллективных решений консенсусом? Как оцениваешь опыт либертарного движения в умениях находить согласие в разных ситуациях? Я лічу, что консенсус это добрый метод принятия решения у малых группах. Это неэффективный метод принятия решения у великих группах. И это уже было доказано практикой. В великих группах працуе мажоритарное и звышмажоритарное голосование. И консенсусы, ну, не вельмі. У меня, колькі я в анархістскім руху, столькі у нас як бы консенсус очень добрый у гомогенных группах, разумеется, калі вось группа прям прытрымліваецца аднаго прыкладна напрамку, адных думак, аднаго, не ведаю, аднаго ладу мыслення больш-менш, да? І тады яно будзе працаваць. У ўсіх астатніх выпадках, ну, гэта такое сабе. Гэта не трэба забывацца, гэта яшчэ вельмі павольны метод прыняцця рашэнняў, і гэта падходзіць не заўжды. Таму я супраць таго, каб прасоўваць у масы метод прыняцця рашэнняў кансенсусам, гэта не будзе працаваць. Акрамя асобных выпадкаў, да, калі не браць, як кажу, малыя групы, альбо выпадкі, калі ніхто і нішто цябе не падганяе, у цябе ёсць уйма часу на прыняцце рашэнняў, консенсус гэта неэффектыўна, гэта не канае, і мне гэты метод прыняцця рашэння не нравится. Ангелина Себик, ці шифруюцца міліцыянты? Ну, я вам скажу, что, напрыклад, іхнія размовы па рацыях можна спакойна праслухоўваць з дапамогай сканера частот. Вось. Ёсць у іншых там служб, по-моему, КДБ, ці у каго ідзе па зашифраваных каналах радыёабмен, аднак у звычайных ментоў, вось, і ўжо было такое не раз, злівалі іхнія перамовы у інтэрнет, як вони там кажуць, ну, там група анархістаў задержаць, ну, там всякое такое. Калі пагугліць, гэта можна знайсці. У Губазіка есть аддзелы па ахове інфармацыі. Ось, гэта я ведаю дакладна. Ну і так, у іх есть там аддзелы і спецыялісты па ахове інфармацыі, але ўсё гэта не на такім высокім узроўні, як можа падацца. Томас Батура, а что если взяли твои зашифрованные данные и методом паяльника требуют пароли-ключи? Ну, от терморектального криптоанализа никто не застрахован, тут уже я вам не дараться, да, то колькі можешь, терпишь, а потом, ну, сдаешь. Ну, зразумела, что пакуль что нас людям, пакуль что ментам нават няма патрэбы так рабіць, потому что у людей, блин, усё у незашифрованным выглядзе. Что параеш, Ангелина, з літературы на тему уласнай бяспекі?
Ну, я кажу, по тих спасылках, что у описанні, во літературы вам на неделю, на тыдзень, да, ознакомливаться и читать. И у гэтай літаратуры есть яшчэ спасылкі, калі ласка, знакомьтеся, читайте, там просто всего достаточно. Калі камусьці гэтага будзе мала, тады звяртайцеся і падкіну вам яшчэ. Так. Кирилл Жарков. Карыстайцеся праграмным забеспячэннем з адкрытым ісходным кодам, тады ніхто пісаць даныя з экрана не будзе. Падтрымліваю цалкам. Концепт-мейстер. Спасылкі мусяць быць у описании трансляции. Да. Ага, так. АВГ-час. 19 июня будет встреча с Лавровым. Как думаешь, какую помощь будет просить Лукашенко у России? И чем может помочь Россия на фоне захвата Белгазпромбанка? Не берусь прогнозовать. Ведаете, я не володаю информацией. Вот прямо что они там, куда, что там на уме у Лукашенки зараз, я на вот ведать не ведаю. Виктор Мясников. Голосовать, не голосовать, забастовка, за кого ставить подпись. Об этом размовляли на початку стрима. Не буду повторяться. Наконт донатов. Это ты там накрутил Donation Alert, что не можно с PayPal донатить. Блин, я ничего не накрутил, ничего не менял. Люди все с PayPal донатят, то все нормально. Ну кидай с PayPal прямо на PayPal тогда. Не верю, все может быть окей. Куб, ты используешь мобильный телефон вообще? Нет. Евген 31. Если реально захотят найти тебя, не помогут ни Tor, ни VPN, обойдут как мая быть, согласен тебе? Не согласен. Хорош, это, раздувать мифы, да, то бок, если реально захотят, нет, ну конечно, если захотят, если поднять ментов там просто у всей краины и шукать тебе по всей Беларуси, прочесывать леса, там з допомогою 300-400 тисяч чоловік на протягу 2 тижнів і у кожну квартиру зайти, так, як шукали Альдамора, якого похитили червоні бригади, да, у Італії в свій час, прем'єр-міністра, то да, конечно, знайдуть. Но що значить реально захотят? Понятно, що там прям, ну, ви розумієте, да, но хто буде, що ти мусиш зробити, щоб на тебе потратили такий ресурс, скажи мені, коли ласка. Усё, не, чуваки, все залежить выключно от вас, колькі вы готовы терпеть лишенняў, наколькі вы разумныя, наколькі вы падстрахаваліся, перш за ўсё. Ад гэтага залежыць, знойдуць вас ці не, найперш. Поэтому не требуюсь гэтага там захотят. Ну понятно, что захотят, да. Аднак моя мэта ў тым, чтоб між захацелі і знайшлі, па-першае, як мага больш часу прайшло. По-другое, я вам вообще-то Tor и VPN приводил у приклад не того, что вас ніколи не знойдуть менты, да? Ну, мяне яны ведаюць, где я живу, да? Что я там мяне знойдуць, не знойдуць. А у приклад того, что ахоўваць інфармацыю увогуле любую, якой вы карыстаецеся, якія старонкі вы глядзіце, з кім вы кантактуеце, аб чым вы перапісваецеся і гэтак далей, а не ў тым, чтобы стаць там празрыстым і незаўважным і невидимкой, да, для ментов. Не, аб гэтым гаворкі не ідзе. Гаворка ідзе аб тым, каб у працэсе іхняй дзейнасці даць ім як мага менш інфармацыі і аб вас, і аб вашай дзейнасці, і аб іншых людзях. Так, концепт-мейстер. Микола, пишу вам з Джабера. Маю поважное питание. Что вы думаете про забастовку? Это не так страшно, як выходзіць за площу на 1000 людей. Забастовка перспективна. Так, безумоўна, гэта вельмі эфектыўны інструмент змагання і выдатны прыклад негвалтоўных пераменаў. 2 тыдні ўсеагульнага страйка у Беларусі і рэжыма не будзе. І не надо ніякіх плошчаў, барыкадаў, майдану. Аднак жа дзе тая сіла, якая могла б арганізаваць такі страйк у Беларусі? Яе няма, вядома. Топ Kids 2020. Так на какие действия вы готовы сейчас? Изменятся ли ваши действия после выборов?
дзіўнае нейкае пытанне, на якія дзеянні я гатовы. Ну на тое, што я і раблю зараз, ну тыпу што я гатовы. Я гатовы даносіць сваю пазіцыю, я ж яшчэ казаў, я яшчэ раз паўтарюся, моя палітычная дзейнасць была да выбараў, яна працягваецца зараз і пасля выбараў яна працягваецца. Выбары для мяне не з'яўляюцца нейкай лёсавызначальнай вехай такой, да, водораздзелам, пасля якога ў меня нешта ў жыцці змяняецца. Ось. На што я гатовы? Ну все тое ж самае, што і раней рабіў. White Smoke. А что будет с бизнесом при анархизме? Ён перейдзе ў рукі працоўных калектываў. Канцэптмейстер. Але калі без кансэнсусу прыняцце рашэння большасцю, калі будзе лічыць цёця Ліда, то гэта анархія паводле АГЛ. Ну, нейкую фігню, прабач, ты напісаў. Па-першае, прычым тут цёця Ліда, як можна ўвогуле параўноўваць анархісцкі лад з лукашыйскай дыктатурай. Па-другое, давайте хаця б мы прыйдзем да таго, што ў нас большасць будзе вырашаць. Пакуль у нас не вырашае большасць, у нас вырашае меншасць. Стас Петрик. Мікола, як лічыш, ці зайдуць гэтыя выбары падчас цих гвалту ментовых пасадак выбары 2010 года? Такая верагоднасць ёсць. Комстарх. Зараз толькі ДАІ працуе ў аналагавым радыёэфіры, усе менты і нават звычайны патруль працуе на шыфраванай лічбавай радыёсувязі. Дзякуй за інфу, не ведаў. Стас Петрик. Наконт усеагульнага страйка. Ён не спрацуе, таму што народу не мае даверу адзін да аднаго, а спрацуе дылема заключонага. Ну мы ж кажам зараз не пра сённяшні дзень, да? Зразумела, калі б сёння у народа быў давер адзін да аднаго, дык ужо б рэжыма гэтага не было. Ужо б за Ціханаўска стаяла круглыя суткі 500 чалавек пад Валадаркай, разумееце? Але мы кажам пра уяўныя тую Беларусь, мы мадэлюем сітуацыю, у якой мы маглі б абрынуць рэжым праз страйк. І калі б яно так адбылося, то рэжыму б не было. Разумееце? Это абсолютно реально, это уже праверныя гісторыі, усім гэта лагічна, гэта зразумела, да? Бо палітыка гэта канцэнтраванае выражэнне эканомікі, мы все гэта ведаем, што гэта будзе працаваць. А тое, што гэта не спрацуе прям у сённяшняй Беларусі 16 чэрвеня 2020 года, ну гэта як бы трюізм, гэта зразумела. Николай Чаран. Как можно помочь сейчас гражданскому обществу, каких действий не хватает от активистов? Доброе пытанне. Давайте пералічым. З чаго трэба пачаць? Першае. Не ставіць подпіси за Луку і загітаваць на тое ж самае сваіх сяброў, знаёмых, родных. Другое. Адмаўляцца ад любых прымусовых падпісак на дзяржаўныя СМІ. Трэцяе. Калі вы працуеце ў дзяржаўным сектары, пачаць зліваць інфармацыю зліваць інфармацыю ўсім, усю датычную нейкіх там незаконных распараджэнняў начальства ці ўсяго, што можа быць цікава грамадству, зліваць у незалежныя СМІ. Чацвёртае, калі вы знаходзіцеся дарога, здарова. Калі вы знаходзіцеся у нейкіх праўладных арганізацыях, прымусова вас туды загналі ці не, Белая Русь, БРСМ напісалі заяву, выйшлі. Гэта што датычна пачаць сябе. Што датычна дапамогі грамадзянскай супольнасці. Заданатце блогеру, любому. Вось выберыце сябе блогера, які вам найбольш падабаецца, і падтрымлівайце яго фінансава. Лепш патроху, але стала. Другое, расшарвайце спасылкі ў сябе ў соцсетках, дзеліцеся сябрамі, знаёмымі, спасылкамі на стрымы, спасылкамі на тэксты нейкія цікавыя, на незалежныя СМІ, на тэлеграм-каналы. Трэцяе. Станьце самі ячэйкай грамадзянскай супольнасці. Вось вы знайшлі нейкае цікавае відэа палітычнае. Сабярыце ўсе дома сяброў, абмяркуйце яго. Абмяркуйце перамены. Вазьміце кніжку нейкі, артыкул, прачытайце, сабярыце проста сяброўцы, нават можете скарыстацца такім пранкам, да, то бок. Сабрались сябры там на дзень народзінаў. А вы ім, опа, а давайте паглядзім відосы. І оп, вы іх такім чынам уцягнулі ў палітыку. То бок, цікаўце сваіх, старайцеся зацікавіць сваіх сяброў, знаёмых, ваше атачэнне палітыкай.
Вось гэта скидывайце таксама на зборы людзям, якія збіраюцца на штрафы. Так, удзельнічайце ў валанцёрства. Зараз куча валанцёрскіх праграмаў. Хто там по ковіду, хто по ковіду яшчэ не закончылася вся движуха, хто просто удзельнічае ў нейкіх дабрачынных движухах, там у дапамозе жывёлам, дапамозе дзецям, дапамозе старым. Знайшлі такую движуху, впішыцеся за нее. Ну, есть там притулок, да, там для котов, собак, там, для бездомных животных, я забыўся, як ён называецца. Просто туды впішыцеся, раз у тыдзень туды едце. То бок пастанавіце себе раз, напрыклад, там, один дзень на тыдзень траціць на грамадзянскую працу, да, на тое, каб нешта рабіць лепшае ў грамадстве. Вось едзьце там у притулок, едзьце там у дзіцячыя дамы. І важна тое, што вы ўжо будзеце ў нейкай супольнасці, разумееце, людзей, на якую вы зможаце таксама ўплываць, вы ўжо не атамізаваны, вы ўжо маеце нейкі кола вакол сябе. Калі вас аштрафуюць, з вами нешта здарыцца, ці трэба будзе неяк выказацца ў вашу дапамогу, гэтыя людзі з вялікай вераятнасцю яны да вас падпішуцца. А ўвогуле класна, калі вы выходзіце адразу ў некалькі такіх суполак. Гэта реально ўжо будучая мадэль анархісцкага грамадства, да? Калі чалавек у некалькіх калектывах, камунах, аб'яднаннях, да, там, хоць 10, хоць 15, неважна, але ў кожнай ён дзесьці нешта патроху робіць. Так перадолеваецца атамізацыя, так гартуецца грамадства, будуюцца гарызантальныя сувязі. Вось, пішыцеся ў нейкую грамадскую ініцыятыву, не абавязкова палітычную. Вось я зараз перачысліў просто такое, ну вось мінімум, прям базу, да, тое, што можа кожны рабіць чалавек, ну літаральна без усялякай рызыкі пра сябе, для сябе. Я ўжо не кажу там, клепіце налепкі, там, пішыце там 3% на табакерке, хадзіце на мітынгі, на пікеты, стварайце рэвалюцыйныя арганізацыі, гэта ўсё больш высокі ўзровень. Давайте вось пачнем хаця б з гэтага. Упісвайце, там, адпішыцеся ад усяго дзяржаўнага, пачніце абмяркоўваць палітыку з сваімі сябрамі, знаёмымі, расшарвайце блогераў, ставце лайкі, рабіце рэпосты і упішыцеся ў любую грамадскую ініцыятыву. Вось гэта, калі хаця б, не ведаю, палова беларусаў гэта зробіць, ужо там ад рэжыму нічога не застанецца. Ну, разумееце, реально. Это ўжо будзе тады дастаткова высокі ўзровень людзей, якія могуць реально выйсці на плошчу і нешта там зрабіць. Пакуль у гэтых всіх штуках удзельнічае, на жаль, мізэрная меншасць беларусаў. Давайте пачнем ад апалітычных людзей, хаця б патрабаваць гэта. Можна рабіць шмат большага. Я не кажу, што вось толькі гэта рабіць і больш нічога. Можна рабіць нашмат болей. Але вось гэта неабходны мінімум, я лічу. Так. Александр Рудкевич, привет, здоровки. Наконт анархіі. Якім чынам ствараць сацыяльную падтрымку падчас анархіі? Кожны другі можа сказаць, што ён не інвалід. Падтрымліваць сацыяльна неабароненых не хоча. А гэта будзе нашмат прасцей, чым зараз, бо кожны інвалід, кожны чалавек сацыяльна не забяспечаны, ён будзе прыпісаны, так бы мовіць, адразу да некалькіх калектываў. Гэта і па месцы пражывання, і па месцы працы, і там са сваімі роднымі. Гэта ўсё тое, што я зараз пералічыў. І анархісцкае грамадства гэта не грамадства, дзе ўсім будзе адзін на аднаго пофіг, да, як зараз. Гэта ўжо не атамізаванае грамадства. Паглядзіце на любую Каўказскую рэспубліку, Чечню, Інгушэцыю. Прыедзьце туда, вы там не пабачыце ніводнага бездомнага бомжа, ніводнага інваліда, які б прасіў міласціню. Чаму? Таму што для любога жыхара гэтай краіны мець родзіча, які просіць міласціню ці бомжуе, гэта страшная ганьба. Страшна. У іх сувязі не анархічныя, там, камунальныя, да? У іх родственныя сувязі, сваячныя, разумееце? Аднак усё роўна гэта вельмі моцныя гарызантальныя сувязі, не дзяржаўныя, не прымусовыя. Ну, часам троху іерархічныя, базару нет. Аднак, тым не менш, яны ёсць. І просто там ты не ўбачыш бомжа, які на вуліцы валяецца. То ж самае будзе пры анархізме. Гэта будзе ганьба для камуны, ці для суполкі, ці для дома, што іхні жыхар валяецца дзесьці пад пад'ездам там п'яны. Это будзе грамадства, дзе людзі будуць реально удзельнічаць друг на друга. І дзе будзе реально нейкі грамадскі ціск. Паколькі не будзе рэпрэсіўных структур, участковага, які прыйдзе з дубінкай зганяць, то мэту грамадскага рэгулятара будзе не мэту, функцыю грамадскага рэгулятара будзе выконваць само грамадства, сама камуна, сама супольнасць.
Евген 31. С какой конторы силовики, которые Тихановского Гродно крепили? ГБ или ГУБОПИК? Какое ведомство занимается политическим? Ими занимается и КДБ, и третье управление ГУБАЗик. Как прокомментируешь угрозы Тихановской сегодня, АВГЧС? Они что, рассчитывали, что она никому не расскажет и тихо снимется с выборов? По-перше, я прокоментую, что это варто было чакать. Да? Ну, то бок это дивно было. Я думаю, ну, для меня увогуле дивно мець дзяцей і разлічваць, што яны не будуць на гэта ціснуць. Ну, у колькіх уже актывістаў дзяцей адбіралі і ціснулі і пагражалі гэтым усім. Ну, скажи дзякуй, што яшчэ нічога не зрабілі дзецям насамрэч, а можна шмат што зрабіць, там взять двух амбалаў, да, просто будуць дэманстратыўна хадзіць там за гэтымі дзецьмі, ці стаяць пад прыём. Это все дастаткова, гэта не надо там біць, божа упасі кагосьці, да, просто дэманстратыўны такі ціск. Напужаць прасцей проста. Гэтыя праблемы трэба вырашаць яшчэ да таго, як ты пайшоў высоўвацца, не ведаю, дзяцей за мяжу адпраўляць, ну, ці ўвогуле не высоўвацца. Не мусіш ты, калі аспрэчваеш дыктатару ў аўтарытарнай краіне, мець такія слабыя месцы, я так лічу. Іван Іванов, як ты лічыш, ці залежыць развіццё грамадскай супольнасці ад узроўня нацыянальнай самасвядомасці? Ну, ведаеце, мне падаецца, гэтыя рэчы могуць час ад часу перасякацца, але яны наўпрост так і не асабліва залежаць адзін ад аднаго. Бо аб'ядноўвацца людзі могуць вакруг розных ідэй, да? Не абавязкова ідэі нацыянальнай, да? Там, ідэі нацыянальнай ідэнтычнасці. Так это адзін з варыянтаў, вакол якога можна аб'ядноўвацца, і ён даволі часты, папулярны, аднак не аднолькавы, не абавязковы. Yellowman, не ходить на провластные мероприятия типа парадов 7 ноября Дня независимости. Так, вот гэты момент я забыл упустить. Да, пытание отписаться от Совбелки, выйти из БРСМ, не ставить подписи за Луку, не ходить на провладные мероприятия. И у всех своих сяброў знакомых так само агитовать не ходить. Каспар Бекиш, у людей включается режим 3 мапок. Ну да, вот, на жаль, в малых городах все вельми запужаны. Концепт мейстер. А чаму не арганізаваць людзей на лайки, каменты, баны ботаў на тым жа YouTube? Бо колькасць прагляду лайкаў не дазваляюць тренды нават патрапіць на мільёны, а лайкаў 1000. Як так? Ну, гэта таксама трэба рабіць, я ж гэта і казаў, да? Лайки, рэпосты, каментары і ўсё астатняе. Аднак я ўсё ж такі прыхільнік таго, што ўсё вырашае актывізм у офлайне. Но гэтыя лайки гэта не трэба перабольшваць. Вон у Тихановскага 200 000 подписчикаў. Ну ідзе яны зараз. 200 000, уявіце сабе. Fly.run. У Ленина тоже был лозунг «Фабрики рабочим». К чему это привело, все мы знаем. Это к тому, что ты сказал, передать бизнес працоўным коллективам. Открою секрет для людей, которые не ведают истории, что большевики не передавали бизнес и фабрики працоўным коллективам у пераважнай большасці. Яны адразу навязали там бюрократычнае кіраванне, якое з працоўным самакіраваннем не мае нічога агульнага. Так что оставьте гэта там либеральные казки, да, про то, что ой, большевики там передали уже передали уладу там працоўным. Да ничего они не передавали. Большевизм это изначально была иерархичная, бюрократичная движуха. Да, то бок яна там и партия такая, и держава они пошли стоить по таких же лекалах, тому Флайран не пиши такого больше. Так, все, Петька Гондонович, я тебе блокую, сори. Ну, просто хопить писать однольковые комменты по 56 разов. Не треба спамить. Я тебе почув, дякую. White Smoke, а как бизнес будет под контролем рабочих коллективов? Ты имеешь в виду под контролем рабочего коллектива района, например, куда будет идти прибыль? Буду благодарен, если запишешь видос на эту тему. Я гэта казаў на пачатку, гэтая тэма будзе раскрытая потым. Пакуль жа пагуглі рабочее самоуправление Аргентины, пагуглі
Фильм «Мате, глина и производство». Называется «Мате», как чай мате. «Мате, глина и производство». Там приклад фабрики самакіраванай «Занон», якая была захоплена падчас эканамічнага крызісу ў Аргентине ў 2001 годзе, по-моему, она дагэтуль працуе. АВГЧ. Тихановская объявила, что продолжит борьбу, ей, видимо, хорошую помощь предложили. Ну, я не ведаю, что ей предложили, что мы будем гадать. Тарік Сот. Прывітанне. Як лічыш, ці можа быць раскол ва ўладзе? Чаму цыган звольніў урад? Можа, ён боится здрады? То, что он боится здрады, это 100%. Раскол ва ўладзе можа быць адназначна, і я не здзіўлюся, калі ён ужо ёсць. Просто мы аб гэтым не ведаем. Я думаю, што ён як мінімум наспявае зараз. Як мінімум. Я пакуль не спяшаюся казаць, што ён прямо такі ёсць, як там Шрайбман кажа: «О, у нас раскол у элітах». Не ўпэўнены, але магчыма. Справа в том, што мы вельмі мала ведаем. У нас не хапае інсайдаў адтуль. Вось, пакуль такога яўнага раскола няма, але думаю, што ён як мінімум наспявае. І, канешне, для Лукі гэта страх. Так, ну што, здаецца, я на ўсе ваши пытанні адказаў. 91 чалавек глядзіць мяне зараз. Просьба, калі яшчэ есть пытанні, то пішыце, задавайце прямо зараз, потому что хутка отключаемся. Вось. Я пакуль што погляжу, колькі нас 89 чалавек. Так, ну што, пытанняў... вось одно есть пытанне. Кладзенне пытання ад дарогі каментар. Усе, хто можа і хоча, варта таксама ствараць і развіваць уласныя медыяканалы. YouTube, Telegram, ОК, ВК і ГД. Вельмі недахоп зараз у адукатных лакальных суполках. Згодзен. Так, трэба, каб калі вось... Колькі там у Беларусі блогераў? Ну, 20 чалавек. Ну, реально, 20. Таких вось прям. Нават я беру там маленькіх. Ну, а трэба, каб было, 100. І тады ўсіх не закрыюць. А калі 100 закрыюць, каб яшчэ 100 з'явілася. Ну, то бок, разумеецца, так мусіць быць. Згодзін. Михаил Пупкин, как думаешь, если закидать нами сипы, нами хватит ли нам мест? Сипы это что? Ципы, напевно, маюцца на увазе. Ну, конечно, хопіць. Ну, каб не хапіла месцаў, гэта, ну, мусіць быць, я так вам скажу, ад 5000 затрыманых прыкладна і болей. У 2006 годзе, просто калі людзі, калі вы зараз думаеце, што зараз прям рэпрэсіі, зараз прыкладна 100 чалавекам далі суткі. У 2006 годзе у нейкі момант колькасць людзей на сутках пераўзыходзіла 1000 чалавек па розных ацэнках. Ну, плюс-мінус. 1000 чалавек. Ну, все, уявіце, 10. Уявіце себе, у 10 раз болей затрыманых, чым зараз. Конечно, тады не быў так развіты актывізм грамадзянскі, грамадзянская супольнасць. Пра блогінг я ўвогуле маўчу, да, не было амаль што такой з'явы. Аднак, ну вось, 1000 чалавек. Таму ёсць яшчэ куды рэпрэсаваць, паверце мне. Комстре страх. Ці ёсць у нас эліты, якім падпарадкуюцца сілавікі? Ну, Віце Лукашенко падпарадкоўваецца, это ж вядомы факт. Тимофей ТТ, что думаешь про живой ланцуг в четверг 18:00? Ну, файна, я рады, что люди шевелятся, нехай робяць это. Аднак, ну, гэта в формаце выбарчага пікету, таму такое. Я гэтыя выбары, усе мерапрыемствы, звязаныя з выбарамі, як бачыце, ігнорую. Ну, я в плане, што я на іх не хожу. Стас Петрик, ці адбудзецца чарговы стрим? Конечно, адбудзецца. Калі я буду на свабодзе, все адбудзецца. У нядзелю. Яшчэ не ведаю. Глядзіце за обновлениями, сачыце за телеграм-каналам, усё будзе там. Да, не забывайцеся, калі хочаце далейшых стрімаў, данаціць.
Владимир Мозгов. Прывітанне, грунтуючыся на чым ты лічыш, што сітуацыя з рэжымам можа змяніцца менавіта да канца года. Таму што гэта прыкладна той час, за які мы праядзім запасы, і калі мы не атрымаем крэдытаў новых, а пакуль я не бачу перспектыў, каб мы іх атрымалі, то гэта будзе проста жорсткі эканамічны крызіс, гэта будуць страйкі, гэта будуць перакрыццё дарог, ну людзі пачнуць галадаць. На кладзінах гэта ўжо існуючы палітычны крызіс, перагруз карнага апарата, ну не перагруз, скажем так, моцную напругу карнага апарата. Ну і пэўны момент проста зламаецца. У любой сістэме ёсць запас прочнасці, і я так бачу, сыходзячы з таго, наколькі хутка праядаецца золатавалютныя рэзервы, наколькі звычайна у Лукашэнкі хапае як бы сілу трымаць эканоміку пад кантролем, а есть же яшчэ і дэфолт і ўсё астатняе, ну вось до канца году ідзе так. Дорога. Не бойся, праглядаў на всіх хопіць. Так, я згодзен. Не перажывайце за тое, што у вас будзе мала праглядаў. Канкурэнцыя, яна ўсіх адбярэ, калі у вас будзе годны контент і вы пасябруеце з кімсьці. Вось я таксама далёка не топ-блогер, але вось я пры ласка 90 чалавек глядзіцца, што 90 гэта мала. Вось гэты стрым паглядзіць, я думаю, не менш за 2000 чалавек цягам тыдня. Таксама немало. Радикса, что ты маешь супраць ЛГБТ-руху? Гей, анархист, утопия? Ну, блин, гей это сексуальная ориентация, анархист это политичные погляды. То бок логично, что анархист может быть любой сексуальной ориентации, як и гей может быть любых политичных поглядов. Я нічога не маю супраць ЛГБТ-руху, да, калі ён не закранае мои непасрэдныя інтарэсы, да, то бок не спрабуем навязаць нейкую цэнзуру ці яшчэ нешта. У Беларусі я лічу, што ЛГБТ-рух реально змагаецца з дыскрымінацыяй, і таму я як бы лічу, што яны робяць правільную справу, просто хаця б дабіцца таго, каб іх лічылі за людзей, не дыскрымінавалі, не рабілі там на них нейкія аблавы і гэтак далей. Таму я не кажу, што я маю штосьці там супраць іх, просто я не лічу, што гэта тое, чым мусяць займацца анархісты. Хай гэтым вось ЛГБТшнікі займаюцца, у анархістаў свая павестка мусіць быць. Михаил Пупкин, я тебя страшно поддерживаю, как связаться? Ну, все контакты же есть у меня в соцсетках, пишите, головне не в ВК, коли ласка. На твою думку, буде площа 2020, і білорусам простіше з'їхати? Ну, по-перше, почнемо з того, що з'їхати зараз нема куди. Межа-то закрита. Я не ведаю, буде площа чи ні, я не беруся судити, може бути, я допускаю, що може бути як у 2017 году, просто не дадуть людям зібратися і все. І тому я не роблю ставку, і вам не раю робити ставку на некий день X, після якого все зміниться. 8, 9 жнивня. Не треба. Настроюватися на довге змагання. Флайран. Толпа, рабочие коллективы не способны управлять фабриками, заводами. Или есть примеры, которые мне неизвестны. Но, по-перше, рабочий коллектив – это не толпа. Это организованные люди з здольнасцямі, з меркаваннем, з адукацыяй, з разуменнем таго, чаго яны хочуць. І не трэба працоўныя калектывы называць натоўпам. Гэта вельмі аддае элітызмам і поглядам зверху ўніз. Пра прыклады я ўжо сказаў вышэй, не буду паўтарацца. Микола, третий отдел Губазика, он по всей стране или только в Минске? Есть у іх третий отдел, а есть третье управление. Управление по всей краине. А третий, усяго у них, по-моему, 11-12 управлений, я не памятаю докладно. Есть управление региональное. И у кожным региональным управлении есть третий отдел по экстремизму. Вось. И таким чынам у них, а над імі яшчэ стаіць трэцяе управленне, таксама по экстремизму, якое па ўсёй Беларусі, разумееце? Ну, спадзяюся, зразумела патрымаеш. Михаил Пупкин, как донатить, если у меня нету карты? Как же тебе донатить, коли у тебя нема картки? На биткоин. Хотя, я думаю, биткоин у тебя так само. Но ты можешь закинуть на Яндекс гроши з терминала. У меня есть Яндекс Гаманец. Кидай на яго гроші з термінала, які стаять зараз у любым банку, лезь не у любой краме. Микола, калі пракрытую? Ну, калі ўсё будзе ок, завтра запишу нумар. Я планаваў раней, прабачце, но не атрымоўваецца рэальна.
Петька Гондонович, купи майку с погоней, будет более патриотично. Так навошта мне с погоней, коли я анархист? У меня майка, на якой написано, на якой написано, что я анархист. Каспар Бекиш, мне кажется, Пальчик сам пошел в сутки, чтобы избежать совместного стрима под давлением общественности. Саша Прохоров, до речі, до выбораў палітычных блогераў у РБ не застанецца, усіх пасадзяць. Ці не будзе гэта небяспечна тым, што іх месца можа заняць рускія? Ну, па-першае, усіх не пасадзяць, усё роўна застануцца нейкія блогеры, невядомыя раней уладам. Па-другое, ну пасадзяць на колькі іх? Ну не на 5 год жа, да, і не на год, прынамсі на гэта спадзяюся. Все равно ж придется ранее ці пазней выпустить, это значит, что они протягнут спилить этот свой контент. Ну и не забывайте, у нас окремо блогеров есть Нефта, есть Беларусь головного мозга, есть МКБ, ничего с ними не зробится. Иван Иванов, Москва поддержит таракана? Худшей нет, чем так. Ці трэба комстрах, трэба вывучаць вопыт польскай салідарнасці альбо вопыт Майдану нам бліжэй. Трэба і тое вывучаць. І чым больш, тым лепей. І вопыт румынскай рэвалюцыі трэба вывучаць, і вопыт арабскай весны трэба вывучаць. Yellowman, как думаешь, Лу берет 2 путинские военные базы? Ну, не совсем правильно это назвать военными базами, это хутчэй военные объекты. Я думаю, оглядальной будучыні не. По-моему, у них до скончания контракта еще довольно долго. Олесь 75. Микола, что ты думаешь о втором туре? Это реально? Дякую. Не, я думаю, это нереально. Тарик Сот. Наколькі верагодна, што калі ситуация выйдзе з-пад кантролю, у Мінску з'явяцца зялёныя чалавечкі? Я думаю, гэта мала верагодна. Вось менавіта зараз, у дадзены гістарычны момант, гэта малаверагодна. White Smoke. А в рабочие коллективы, получается, входят все рабочие? Если нет, то что делают остальные? Так, уходят все. А что робят? Ну, ты можешь не уходить, конечно, никто там тебе под примусом не зробит, ты просто будешь выключен из процесса принятия решения. Ну, вот ты такой там маргинал, абсентеист, да, пофигист. Ну, я думаю, таких людей будут не вельми котировать. Мы все ведаем, что в Греции идиотами называли тех, кто не наведывал громадские сходы в форуме. Ну, это слово такое пришло оттуда из Греции. Концерт-мейстер, забудься про Чехов и пражскую весну, перелічую досвід, який треба вивчати. Ну, так. Так, ну что, зараз уже все, сподіваюся, вы меня отпустите. Пойду вечерять. Дякую велике, дорогие сябры, усім, хто был на гэтым стриме. Калі ласка, не падайте духом, я вас вельми прошу, не поддавайтесь панице, не бойтесь. Памятайте, что у нас одна краина, мы не мусим яе просрать. Памятайте, что все гэтыя собаки, все гэтыя нягодники, якія зараз пробуюць нас запужаць, это всего только люди, и они так само боятся. А на нашем боку правда, на нашем боку справедливость, и мы не хочам нічога чужого, мы не хочам нічога кепскага. Усё, што мы робім толькі добрае. І мы маем поўнае права рабіць тое, што мы робім. Будьце пэўныя сябе, верце ў свае сілы, будьце актыўныя, не здавайцеся. Памятайце, наша барацьба не на сёння, не на заўтра, яна на вельмі доўгі тэрмін. Падтрымлівайце сваіх сяброў, будьце салідарныя, стварайце гарызантальныя сувязі, давярайце адзін аднаму. І верьте у свои силы, верьте у перамогу и смелости вам. Все, на этом заканчиваю. Няхай живе анархия, но пасаран.